Беларусам гвалтам навязвалі іх родную мову. Гэтым перыядам найноўшай беларускай гісторыі Лукашенко палохае усе апошнія 30 год. Когда у нас на железнодорожном вокзале, автобусном кричали как-то чемодан. Чемодан, вокзал, Россия. Всех русских выселить. Гаворка ідзе пра некалькі гадоў беларусізацыі, якая пачалася ў апошні год існавання Савецкага Саюза. Але сёння лукашэнкаўцы пераписывают историю. У нас же был период во времена Шушкевича национализма. Что? Причем тут Шушкевич? Станіслав Шушкевич узначаліў Верховны Савет Беларусі ў жніўні 91-го году, а ўсё пачалося да яго. Усё пачалося нават да незалежнасці. 26 студзеня 90-го года яшчэ ў савецкай Беларусі у Верхоўным Савеце без Беларускага народнага фронту быў прыняты закон аб мовах, які надаў беларускай мове статус адзінай дзяржаўнай. Вы павінны разумець, што тое, што нас адрознівае ад другіх, это ёсць беларуская мова. Акурат днямі 31 жніўня мінула роўна 35 год, як ён уступіў у сілу. 5 год беларуская мова была адзінай дзяржаўнай у Беларусі. Як так магло стацца? Рух за нацыянальнае адраджэнне пачаўся яшчэ ў 80-е гады. Варушняк наводзілі нефармальныя арганізацыі Талака, Канфедэрацыя беларускіх суполак, Таварыства беларускай мовы, Аргкамітэт БНФ. У другой палове 80-х яны ўклалі свае платформы моўнай палітыкі, дзе патрабавалі дзяржаўнасці беларускай мовы. Улады былі вымушаныя адказваць. Жыве Беларусь! У выніку была створаная часовая камісія. Акрамя чыноўнікаў туды ўвайшлі пісьменнікі і навукоўцы, у тым ліку мовазнаўца Пётр Садоўскі. Ён падаў праект адмоўнай камісіі Беларускага фонду культуры. У выніку абмеркавання і ціску камуністычных уладаў з'явіўся менш паслядоўны праект, але статус беларускай акадзійнай дзяржаўнай там ужо быў. Потым было грамадскае абмеркаванне. За прапанову выступіла прынамсі 15 000 чалавек. Гэта тыя, што пісалі лісты і тэлеграмы з падтрымкай. Даследнікі кажуць пра тоны лістоў за беларускую мову. А ці былі тыя, хто быў супраць? У моўную камісію пры Савеце міністраў уваходзіў, напрыклад, актор Расціслаў Янкоўскі. Ён быў таксама дэпутатам Верхоўнага Савету БССР. Расейскамоўны Расціслаў Янкоўскі змагаўся за адзіную дзяржаўную мову – беларускую. Еще немало неотложных дел, к которым я бы приступить хотел. У сваіх выступах падчас працы камісіі ён казаў: «Я сын гвардзейскага афіцэра, я выхаваны ў найлепшых традыцыях расейскай літаратуры і культуры, але я разумею, што беларусы павінны мець сваю дзяржаўную мову, каб існаваць». Закон прымалі на пленарным паседжанні на тагачаснай плошчы Леніна ў Менску. Город мой, город, аллеи цветущие мой город, город мой, красавец низ, и сердце мое Прадстаўляў праект пісьменнік Ніл Гілевіч, які зрабіў вельмі шмат для таго, каб закон урэшце прынялі. Яшчэ мы разбудзім сілы, што спяць да пары ў касцях. Яшчэ мы на шлях усіны уздымем наш герб і сцяг. Калі нехта выступіў у абарону расейскай мовы, на трыбуну выскачыў усё той жа Янкоўскі. Ён парушыў рэгламент і палка заклікаў, каб быў прыняты закон з фармулёўкай аб адзінай дзяржаўнай мове беларускай. Уявіце, беларускую мову дзяржаўнай абвясціў кантраляваны камуністамі Верхоўны Савет, амаль цалкам расейскамоўны. 332 дэпутаты падтрымалі моўны закон, 27 прагаласавалі супраць, 9 устрымаліся. Спікерам таго Верхоўнага Савета быў пісьменнік Іван Навуменка. Беларуская мова абвяшчалася дзяржаўнай, а расейская – мовай міжнацыянальных зносін. За неделю перейдем на белорусский. Зачем? Пусть люди говорят на том языке, на котором они хотят. Дык так і было. Беларускі моўны закон 90-го года быў наймякчэйшым сярод былых савецкіх рэспублік. Гэта была праграма, разлічаная на гады.
Беларуская мелася стаць асноўнай мовай, напрыклад, сферы культуры, дзяржаўных медыяў, апісання тавараў за 3 гады, актаў органаў кіравання за 3-5 гадоў, справаводства, выхавання ў садках за 5 гадоў, судоў і адукацыі за 10 гадоў. За гэты час усе патрэбныя кадры мусілі быць падрыхтаваныя. Это право каждого человека выбирать. Менавіта такім і быў закон. Напрыклад, мова навукі і тэхнікі часткова ВНУ паводле закону беларуская або расейская. Мова абслугоўвання беларуская або іншая прымальная для бакоў. То бок ніхто нікому пальцы ў дзверы не заціскаў. Гэту легенду прыдумалі значна пазней. Чемодан, вокзал, Россия. Той закон увогуле не рэгламентаваў ужыванне моваў у неафіцыйных зносінах, а таксама ва ўнутраных кантактах працаўнікоў пэўнага прадпрыемства, ці дома, ў сям'і. Хто хацеў, свабодна карыстаўся расейскай мовай і прыватна, і ў кантактах з дзяржаўнымі органамі, а таксама аддаваў дзяцей у шматлікія расейскамоўныя садкі і школы, вучыўся ў ВНУ па-расейску. Ніякіх пратэстаў расейскамоўных ці проста расейцаў не было і быць не магло. У архівах захаваліся лісты беларускіх расейцаў падтрымку беларускай мовы. Яны проста вучылі беларускую мову, мову той краіны, у якой хацелі жыць. Зала чакання. Чеканный зал, наверное. Камера захоўвання. Камера заднего вида? Сёння прапагандысты прыдумляюць лухту, што нічога гэты закон не даў, акрамя абурэння народу. Але лічбы сведчаць аб тым, што прыпыніўся пераход на расейскую. Спад упершыню за паўстагоддзя прыпыніўся ў 90-е. Грамадзян Беларусі, якія назвалі беларускую мовай роднай, за 10 гадоў пабольшала на 8%, а этнічных беларусаў на 5,4. Гэта лічбы перапісу 99-го году. Можна толькі уявіць, якой бы была сітуацыя з беларускай мовай, каб ніхто гэты закон не чапаў. Мастацтва, творчасць, спорт, грамадская дзейнасць павінны быць высокамаральнымі і стваральнымі. Адным з першых палітычных рашэнняў Лукашэнкі, як толькі ён прыйшоў да ўлады, было дамагчыся дзяржаўнага статусу і для расейскай мовы. Ён правёў гэтае рашэнне праз супярэчны канстытуцыі і заканадаўству рэферэндум 95-го года. А пратэст дэпутатаў парламенту быў задушаны сілавым разгонам. Але размаўляць па-беларуску ў Беларусі не забараняюць. Таму функцыю таго закону кожны грамадзянін Беларусі можа выконваць сам у любы дзень.